Щиро вітаю, господарство, і усіх віншую з довгочеканою весною. Мої сябры, знайомые уже розворушилися, уже питаються, що там де робиться у твоїм новоколлі, ці можна ловити спіннінгом, ці є відкрита вода на річках, ці скончився кригоход. І ось я вирішив, так би мовити, вирушить у вивідку, поглядеть, якими кроками рушить по Білорусі всьолітня весна, які вже єйні прикметні можна поназирати. Першосно заїхав поглядеть Ньоман, у яким він становішчі зараз знаходиться, і висвітлилося, що Ньоман уже відкритий, можна на ним рибалити уже по усілякому, хоч з лодки, хоть с берега, летними снастями. Ну, раз уже опинувся на Ньомані, то заодно заскочив у сядзібу Якуба Наркевича Йоткі, поглядеть, як яна перазимовала. Тим більше, що гэта атрымалася символічна, бо свое апошняе відео по адкрытай вадзе са спінінговай вандроўкі я якраз адсюль і пачынаў. Ну, а зараз у мяне першая вясновая вандроўка. І давайте правядзем яе разам. Ось заехал на першую Ньоманскую бухту, ближайшую до сядзібы над Ньоман. Вода яшчэ не вельмі брудная, не надто высокая, тому можна паспрабаваць крыху паспінінгаваць. Запланаваў я наведаць шмат якія мясціны у гэтую палову сакавіцкага дня, таму доўга на адным месцы затрымлівацца не буду. Крыху спінінг пакідаў і рухаюся далей. Далей, сябры, у мяне на маршруце быў канал, і он у асноўным яшчэ пад лёдам, але часткова ўжо адкрыты. Лавіў я тут акунёў у тым годзе ў гэты час і вырашыў паспрабаваць зараз, і адразу, вы глядзіце, учапіўся у тэлевізор. Буду зараз неяк яго даставаць і выблытывацца. У халера. Панаставляюць гэтых снастей самалоўных. А вон, якая вяроўка тут ёсць да яго. Ой. А опры, надо, сама я отчапилась. Ну все. Ну поеду далей, раз так. Проверю іншае место. Паспрабую половить здесь на іншым участку канала. Бо цікава,
Ці ось тут зараз який драпежник. А вось гэта лоша. Адсюль я пачынаў адну са сваіх летніх вандровак на Трохрэчча, дзе бярэ свой пачатак рака з назвай Нёман. Ну, таксама, в прынцыпе, можна спінінгам лавіць. Асаблівых перашкод няма. Ну, дзе-нідзе вось такія досыць яшчэ, правда, шырокія закрайкі. Все, думаю, все рэкі ўжо паўскрываліся. Але яшчэ паводка на іх не пачалася. І невядома, ці будзе, бо снега бачыце ўжо не так і шмат. Ось я тут сказав, що цікаво мені поназирати зараз за розними весновими з'явами. Акрамя з'яв риболовних, мене так само цікавить назирання за птушками. То коли з вирою прилітає, у якої послідовності. Так ось на сьогоднішній день, 4 сакавіка, покуль прилетіли шпаки. Кажуть, на случення вони з'явилися якраз з початком весни 1 сакавіка. В околицях нашої вёски я їх убачив 2 сакавіка. А докладней бачила жонка і сказала мені: Валера, віншую, шпаки прилетіли. Ось, а учора 3 числа яны вже почали шнипарить у нас по подворку. Я криху поздимав шпаков. Журавов, кнігавок і жаўранкаў, якія таксама звычайна у гэты час прилетаюць разам са шпакамі прыкладна, яшчэ пакуль не бачыў, а падчас гэтай вандроўкі сустрэліся мне чаплі. Карацей, першымі, атрымліваецца, прилетелі сёлета шпакі, другімі чаплі. Ну, а іншых птушак буду чакаць. Будем чакаць разам. А яшчэ хацелася выкарыстаць вось гэты цікавы час, такое зімова-вясновае міжсезонне, каб яшчэ крыху пахадзіць на лыжах. А то гэтай зімой неяк хэнці не было рухацца на лыжах. Таму зараз уздоўж рэчкі буду ісці менавіта такім чынам. Снег яшчэ крыху ёсць, я спадзяюся, у мяне атрымаецца. Ну, прынамсі, запомню гэты дзень як закрыццё яшчэ і лыжнага сезона, бо ўсяго за зіму толькі некалькі разоў я на рэчку схадзіў на іх. Вось глядзіце, як добра лыжы ідуць. Зусім не правальваюцца, хаця снегу тут яшчэ, судзячы па слядах, яшчэ шмат. Ось, я думаю, тут по колено яшчэ снега. А я вон поверху себе
шкребаемся. Ось кого-то тут, мабуть, з'їли. Вон таке пригожее пер'я. Коли ведаете, сябры, что за птушка, подскажите, коли ласка. А я зараз сфотографую, так само орнітологів спитаю. Ну, я коли тягав там телевізори на каналі, сказав, що хотілося б довідатися, який тут драпежник є. Ніяк так сказав, не подумав, що зараз буду виправлятися. Відомо, що у нас дзейнічае уже заборона на ловлю шчупака. Тому гэтага драпежника мы это накіравана ловить не будем. Шукать не будем. Хай не рестуе, одна з моих улюбленных рыб. А в гэты час будем шукать окуня. Тому прынады я выкарыстоўваю невялічкія. Две цалі вось поставіў таго рачка, які ў мяне добра спрацоўваў год таму. Лавіў я на яго і шчупакоў, і акунёў, нават трапляліся галавачы. Вот такі вот рачок. Ну, канешне, металічны павадок я пакуль пакінуў, бо шчупак яшчэ можа трапіцца. В любым выпадку одна з таких самых распаўсюджаных наших рыб. А так аріентавацца будем на акуня. Ну, калі не побачым у гэты раз, побачым у наступны. Калісьці, сябры, у мяне была такая традыцыя. У пачатку сезона, у весну, а потым напрыканцы сезона, звычайна гэта ўжо была зіма, я заязджаў у пасёлак Солы у Гродзенскай вобласці на Смаргоншчыне. І там ёсць прыгожы касцёл, у якім на ўваходзе, уверсе, разам з крыжом знаходзіцца якар, а ўнутры у одну са сцен умацаваная лодка. Дык вось, у гэты касцёл я заязджаў, каб папрасіць добрага клёву, а потым падзякаваць за добры клёў. Але зараз туды стала ўжо мне ездзіць далёка, а некая патрэба такая у мяне у такой сакральнай мясціне засталася, і таму я выбраў сабе вось такое место каля вёсцы Харитонаўка на Капыльшчыне. Раней яно называлася Гара Крыжоў. Спрадвеку мясцовыя жыхары сюды прыходзілі па некай сваёй патрэбе і таксама дзякавалі за штосьці. Але ў савецкія часы месца зруйнавалі, крыжы раскідалі, між тым некая адметнасць у ім засталася. Праўда, тут побач паставілі помнікі партызанам, проста ваярам, якія загінулі ў Другую сусветную вайну. Ну, а крыжыкі гэтыя самотныя засталіся, і якраз яны знаходзяцца па аднаму з такіх папулярных у мяне шляхоў на вадаёмы, шляхоў на рыбную ловлю, таму буду раз-пораз заязджаць. Вам таксама, сябры, жадаю добрага сезону, які б он у вас не быў рыбалоўны, турыстычны, вясковы, дачны, агародны. Жадаю плёну, добрага настрою
Хай усе спадзяванні здзяйсняюцца. Міхась Багун. Хтось разліў над дахам лесу ціхай радасці зару, і зямлю гушкае месяц на далонях белых рук. Кожны куст у срэбры тоне, уюцца цені нечых хмар. Стромкіх хвой сівыя скроні малаком заліў туман. Добра ноччу далі мераць, сціў прадмесячны прасцяг, паланець дзіцячай верай, светла-радаснасць жыцця. Наліваць вясною грудзі, абмываць туманам твар і глядзець, як месяц блудзіць у натоўпе мяккіх хмар.